што ніколі не здаралася, каб пакінула таго, хто да цябе ўцякае, цябе на дапамогу кліча, тваёй апекі просіць. Гэтым даверам натхнённы да цябе, о панна над паннамі і маці наша, імкнуся. Да цябе прыходжу, перад табою грэшны плачучы стаю. О маці слова, не пагарджай словамі маімі, але пачуй іх ласкава і выслухай. Амен. Отца и Сына и Духа Святого. Амин. Пан з вами. И с Духом Твоим. Пачуй, Пане, голос мой, коли Тебе кличу. Про Тебе говорить сердце мое. Шукайте моего обличчя. Я буду шукать обличчя Твоего, Пане, не хавай от меня обличчя своего. Аллилуйя. Сегодня уже распочинаем переживать сёмую великодную неделю. Гэтая святая мша ахвяруецца у інтэнцыі за наших парафіян. Перапросім Бога за наши грахи, каб мы могли годно скласти гэтую найсвятейшую ахвяру. Спавядаюся Богу всемогутному и вам, браты и сестры, что сгрешил я вельми думкою, словом, учинком и занедбанием. Моя вина, моя вельми великая вина. Тому прошу найсвятейшую, заусёды Панну Марию, усіх анёлов и святых, и вас, браты и сестры, помолиться за меня до Пана Бога нашего. Нехай змилуется над нами Бог всемогутный, и, отпустивши нам грехи, доведе нас до життя вечного. Амин. Пане, смилуйся над нами. Пане, смилуйся над нами. Христе, смилуйся над нами. Христе, смилуйся над нами. Пане, смилуйся
помолимся. Всемогутный Боже, мы верим, что Збавца свету, пробывая с Тобою в славе, выслухай наши покорные просьбы, и дай, каб згодно с Его обяцанием мы отчували, что Он застається з нами аж до скончання світу, який з Тобою живе і володарить в єдності Духа Святого, Бог празуще веки вечные. Читання книги «Дзел апостолаў». У тыя дні Пётр стаяў сярод вучняў, а сабралася разам каля 120 чалавек, і сказаў: «Браты, належала спомніцца словам Пісання, якія Дух Святы прадказаў вуснамі Давіда пра Юду, стаўшага правадыром для тых, хто схапіў Езуса. Бо ён быў залічаны да нас і атрымаў удзел у гэтым служэнні. А ў кнізе псальмаў напісана: «Пасаду ягоную няхай зойме іншы». Таму трэба, каб адзін з тых, хто быў з намі ўвесь час, калі заставаўся з намі пан Езус, пачынаючы ад Янавага хросту аж да дня яго ўзнясення ад нас, стаў разам з намі сведкам яго воскресення. І паставілі дваіх: Юзафа, якога звалі Барсабам, а празывалі справядлівым, і Мацея. І, памаліўшыся, сказалі: «Ты, Пане, ведаеш сэрцы ўсіх, пакажы з гэтых двух аднаго, якога ты выбраў, каб ён заняў месца гэтага служэння і апостальства, ад якога адышоў Юда, каб пайсці сваім шляхам». І далі ім лёсы, і выпаў лёс на Мацея, і ён быў далучаны да 11 апосталаў. Гэта Слова Божае. Дякуем, Пане. Свой на небесах. Он поставил трон свой на небесах. Благослови, душа моя, Пана, и все нутро мое имя Его святое. Благослови, душа моя, Пана, и не забывай про все Его добродействия. Он поставил трон свой на небесах. О, як високо сносится небо над землею, настолько великая милосердность Пана до тых, кто Его боится. Як далеко всход от заходу, так отдалил от нас наши провины. Он поставил трон свой на небесах. Он поставил трон свой на небесах, и володарство Его над усім панує. Благословьте Пана ягони ангели, могутные силой, які виконуєте ягоне слово. Он поставил трон свой на небесах. Чытанне першага паслання святого апостола Яна. Умілаваныя, калі Бог так полюбіў нас, дык і мы павінны любіць адно аднаго. Бога ніхто ніколі не бачыў. Калі мы любім адно аднаго, то Бог жыве ў нас, і любоў ягоная ў нас дасканалая. Па тым пазнаём, што мы жывём у ім, а ён у нас, што ён даў нам ад свайго духа.
І мы бачым і сведчым, што Айцец паслаў Сына, збаўцу свету. Хто вызнае, што Езус Сын Божы, у тым жыве Бог, а Ён у Богу. І мы пазналі і паверылі ў любоў, якую мае да нас Бог. Бог ёсць любоў, і хто жыве ў любові, той жыве ў Богу, і Бог у ім. Гэта Слова Божае. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Не покину вас сиротами, каже Бога. Иду и прийду до вас, и узрадуется сердце ваше. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Пан з вами. И с духом твоим. Читання Святого Євангелія паводле Яна. Хвала Тобі, Пані. У той час Єсус узняв вочы свае да неба і маліўся такімі словамі: Ойча святы, захавай іх у імені Тваім, якое Ты даў мне, каб яны былі адно, як і мы. Калі я быў з імі, я захоўваў іх у імені Тваім, якое Ты даў мне. Я збярог, і ніхто з іх не загінуў апроч сына пагібелі, каб збылося Пісанне. А цяпер іду да Цябе і кажу гэта ў свеце, каб яны мелі ў сабе поўнаю маю радасць. Я даў ім Слова Тваё, і свет узненавідзеў іх, бо яны не са свету, як і я не са свету. Не прашу, каб Ты ўзяў іх са свету, але каб захаваў іх ад злога. Яны не са свету, як і я не са свету. Асвяці іх у праўдзе, Слова Тваё – гэта праўда. Як Ты паслаў мяне ў свет, так і я паслаў іх у свет. І за іх я пасвячаю сябе, каб яны былі асвечаныя ў праўдзе. Гэта Слово Пана. Хвала Тобі, Христе. Дорогие у Христе, браты и сестры, присутничаем на святой имши, разважаем над Божьим Словом, какое читаем у литургии Слова. Сёмая великодная неделя, неделя паміж урачыстасцю небаўшэсця Езуса Христа и паміж урачыстасцю з пасланнем Духа Святога. Так як апостолы разом з Найсвятейшай Панной Маріяй чакалі на спасланне Духа Суцяшителя, так і мы, збіраючыся у касцёле на святой мшы, усведамляем сабе, што таксама нам трэба прасіць дароў Духа Святога, каб Пан Бог нас узмацняў сваімі дарамі, дарамі Духа Святога. Асаблівым чынам просім для усіх нас дара мудрасці.
Ісус звертається до нас, повчає, що мудрость Божия закрыта от разумных гэтага свету, а открытая людям простым. Заўважаем, што вельмі часта людзі простыя маюць дар мудрасці, дар, які дазваляе зразумець правды Божыя. Простою верою, прыняццем Божых праўдаў, праз гэты дар мудрасці чалавек адкрывае Божую сутнасць, узрастае ў веры, у сваім жыцці ўсё робіць, каб Бога праслаўляць і каб сваім жыццём выканаць Божыя загады, Божую волю. Як жа вельмі нам патрэбны гэты дар мудрасці, каб у нашым жыцці, якое напоўнена вялікай колькасцю інфармацыі, прапаноў, планаў, нашай беганіны, мы ў нашым жыцці выбралі тое найважнейшае – жыццё блізка Бога. Каб мы пазналі Пана Бога і прабывалі блізка Бога. Перажываем гэты час чакання на урачыстасць паслання Духа Святога, просячы дароў Духа Святога для кожнага з нас, усведамляем, што гэтае наша чаканне не павінна быць бесчынным, але павінна быць напоўнена нашай працай, нашым даверам да Бога і таксама нашай адкрытасцю нашых сэрцаў на дзеянне Божай ласкі. Таксама гэтае чаканне суправаджаецца таксама з нашай барацьбой нашай з нашымі слабасцямі, з нашымі грахамі, са спакусамі, якія нас адрываюць ад Езуса Хрыста, адрываюць ад Бога. Нам трэба гэтыя спакусы, нашы слабасці перамагаць з дапамогай Божай ласкі, каб, выкарыстоўваючы гэты дар мудрасці Божай, мы выбіралі тое найважнейшае для нас і для нашага збаўлення. Час чакання – гэта таксама час малітвы. На нашай малітве штодзённай, асабістай, таксама і супольнай у касцёле, мы выпрошваем для сябе гэтыя дары Духа Святога і Божую дапамогу. Таксама просім Бога, каб мы не закрывалі сваіх сэрцаў і свайго жыцця ад натхнення Духа Святога. Бо Пан Бог дае нам натхненні, каб мы рабілі добрыя ўчынкі, маліліся, прыйшлі да касцёла, працавалі над сваімі слабасцямі, каб мы навярталіся, каб мы прыходзілі да сакраменту споведзі. Гэтых натхненняў трэба слухацца, а адкідваць падшэпты злога духа, адкідваць спакусы і дрэнныя ўплывы.
Дякуємо Пану Богу за Його дари для нас, що узмацняє нас, підтримує, веде нас за собою до життя у небі. Амен. Визнаємо нашу віру. Віру в одиного Бога, всемогутного, Створителя неба и земли, усякого бачного и необачного, и в одиного Иисуса, народного, Зайца народженого, перед усими веками, Бога от Бога, Бога от святла, Бога соправдного от Бога соправдного. Раз Якова все сталось, и Он деля нас, людей, и деля нашего избавления, сошел с неба, и утелопился от Духа Святого, с Девы Марии, и стался человек, укрижованный так само за нас, при Понском Пилате, был замучен и похован, и на третий день воскрес поводле Писания, и взошел на небо, сядить праворушается, и снова придет в хвале, судить живых и померных, и Его владарству не будет конца. Веру Духа Святого, Пана и Животворца, яки зайца и сына походить, якому разом зайцом и сыном належить поклонение и хвала, яки промовлял раз пророк. Веру в единый святый католический апостольский костел, вызнаю единый кровь для отпущения грехов и чекаю воскрешения помилу и життя вечного в будущем свете. Чекаючи спасання Духа Святого, узнесем наши покорные просьбы до Бога. Молимся за святый касцёл, каб усе яго вернікі здолелі распазнаць місію, якую ім вызначыў Бог. Цябе просім. Молимся за пакліканых да святарства, каб ахвяра іх жыцця прынесла духоўную карысць усяму касцёлу. Цябе просім. Молимся за вернікаў, каб праз сваё сумленнае жыццё яны належна выканалі сваю ролю ў Божым плане збаўлення. Цябе просім. Молимся аб еднасці ў нашых сем'ях, каб яны былі сапраўднымі сведкамі Божай прысутнасці і любові. Цябе просім. Молимся за нашых памерлых, каб праз пасрэдніцтва Хрыста яны далучыліся да супольнасці збаўленых. Цябе просім. Молимся за нашу эўхарыстычную супольнасць, каб мы, паяднаныя з Христом, мужна выконвалі заданні хрысціянскага паклікання. Цябе просім. Молимся у інтенції Святої Мши за усіх наших парафіян, об здоровье, Божье благословение, потребное Божьей ласки для всех парафіян. Тебе просим. Добрый Боже, Ты выслуховуєш нас і жадаєш допомогти нам. Навчи нас приймати Твою допомогу і дякувати Тобі за все. Праз Христа, Пана нашого.
Молитесь, браты и сестры, каб мою и вашу ахвяру принял Бог Отец Всемогутный. Ан Бог прийме ахвяру з рук на пожаление и хвалу имя Своего, а так само на користь нам и всему Костелу Святому. Ласкавый Ойче, прими наши молитвы и дары, якие мы Тебе приносим, и праз удел в Евхаристичной ахвяры приведи нас до хвалы вечной, праз Христа Пана нашего. Аминь. Пан з вами. И с духом Твоим. Угору серце, Уснулось и битна Пана. подякуєм Пану Богу нашому. Угодно это и справедливо. Правда годна гэта и справядлива, слушна и збагавенна. Каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку. Пане святы Ойче всемогутный, вечный Божа, праз Христа Пана нашага, Ён пасля свайго з мёртвых паўстання открыто з'явіўся перад усімі сваімі вучнямі, і на іх вачах узышоў на неба, каб мы маглі удзельнічаць у яго богоскім жыцці. Таму адкупленае чалавецтва ва ўсім свеце радуецца ў воскресенню Христа, а хоры анёлаў разом з усімі святымі спяваюць Табе гімн хвалы, неспынна усклікаючы. Святый, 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 Пан Бог всемогутный, небо и земля полны хвалы Твоей, осанна на вышинях, благословлен и Той, кто приходит у имя Пана, осанна на вышинях. Сапраўды, Божа, Ты святы, и справедливо хвалить Тебе ўсё Твое створение, бо праз Сына Твоего Пана нашего Иисуса Христа, дейсною моцею Духа Святого, Ты ўсё оживляешь и освячаешь, и неспынно збираешь народ свой, кабы до сходу солнца и до заходу складал имени Твоему чистую ахвяру. Тому у едности з усім Костелом у перший день тыдня, калі Иисус Христос воскрес и спаслал на апостолов Духа Святого, праз Христа покорно молим Тебе, Пане. Освяти моцею Духа Твоего гэтыя дары, якія мы принесли Тебе на ахвяру, каб сталіся яны телом и кровью Сына Твоего нашего Пана Иисуса Христа, які нам наказал здзяйсняць гэтую таямніцу. Бо Ён у тую ноч, калі быў выдадзены, узяў хлеб и падзяку Табе складаючы, благословил, ламаў и раздавал своим вучням, кажучы: «Бярыце и ешьте з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдано». Подобным чынам па вячэры узяў келіх і падзяку Табе складаючы, благословил и подал сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта
дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць. Это великая таямница веры. Обвешаем смерть Твою, Пане Иису, вызнаем Твое воскресение и чекаем Твоего прыстя хвали. Пане, успамінаючы збаўчую муку Твайго Сына, а таксама Яго цудоўнае ўваскрасенне і ў небаўшэсце, і чакаючы Яго другога прыйсця, з падзякаю складаем Табе гэтую жывую і святую ахвяру. Узглянь, просім, на дар Твайго касцёла і прымі яго як ахвяру, якой Ты пажадаў быць уміласцівлены. Дазволь, каб мы, узмоцненыя целам і крывёю Твайго Сына, наполненные Духом Его Святым, стали одним телом и одним Духом у Христе. Няхай Он сам учиніць нас вечным даром для Тебе, каб мы змаглі атрымаць спадчыну з выбранікамі Твоими, найперш з Найсвятейшай Паннай, Богородицей Марии, со святым Юзефом, ее обранником, со святыми апостолами Твоими и славными мучениками, и всеми святыми, про заступництво яких мы спадзяёмся на Твою нястомную дапамогу. Просім Цябе, Пане, няхай гэтая ахвяра нашага паяднання прынясе ўсяму свету супакой і збаўленне. Будь ласкавы умацаваць у веры любові касцёл Твой, які пілігрымуе на зямлі. Са слугой Твоим папам нашим Францішкам, біскупам нашим Юзефам, з усімі біскупамі, усім духавенствам і усім народам Табою адкупленым. Будь милостивый да просьбаў гэтай сям'і, якая по Твоей волі стаіць перед Табою. О добры Ойча, ласкава з'яднай з сабою усіх рассеяных па свеце дзяцей Твоих, наших памерлых братоў і сясцёр і ўсіх, хто ў ласцы Твоей душоў з гэтага свету, милостиво прымі владарства Твоё, дзе і мы спадземся быць, каб разам з імі заўсёды радавацца Твоёй хвале. Праз Христа, Пана наша, праз якога адорвае свет всялякімі добротамі. Праз Христа, з Христом і ў Христе, Табе, Божа Ойча всемогутный, у єдності Духа Святого, уся пашана і хвала, праз усе веки і вечные. Называемся детьми Божьими и ими з'являемся, тому осмельваемся казать. Ойче наш, который есть в небе, светися имя Твое, приди благодарство Твое, будь воля Твоя, яко в небе, так и на земле. Хлеба нашего, штоденного, дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, яки мы отпускаем виноватым нашим, и не вводь нас в спокусу, а избав нас от злого. Просім Цябе, Пане, збаў нас ад усяго злога. Дай ласкава супакою дні нашыя, дапамажы нам міласэрнасці Тваёй, каб мы былі заўсёды вольныя ад граху і захаваныя ад усялякага неспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця збаўцы нашага Езуса Христа. Бо Тваё валадарства і моц і хвала навеки. Пане Езу Христа, Ты сказал апостолам Твоим: «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам». Просим, не зважай на грахи наши, але на веру костела Твоего,
и будь ласкавы згодно с Твоей волей, одарить с упокоем и едностью, який живешь и водаришь на веки вечные. Супокой Пана, нехай завсёды буде з вами, з духом Твоим. передайте ближнему знак супокою. Баранку положи, ягаки береш на себе грехи світу. Смилуйся над нами. Баранку положи, ягаки береш на себе грехи світу. Смилуйся над нами. Баранку положи, ягаки береш на себе грехи світу. Одаруй нас упокоєм. Вось баранок Божий, вось той, хто бере на себе грехи свету, благословленные, покликанные на вечеру ягоную. Пане, я не варты, каб ты увайшов до меня, але скажи только слово, и будь оздоровлена душа моя.
Отча, прошу, каб яны былі адно, як і мы адно. Аллилуйя. Молимся, выслухай нас, Боже наш Збаўца, і праз удзел у Евхарыстыі умацуй нашую веру тое, што ўсё цела Касцёла з'яднаецца ў славе з Христом сваім галавою, які жыве і владарыць на векі вечныя. Душпастырскія аб'явы на 7 велікодны тыдзень, 13 мая, панядзелак, на свяцейшай Панны Марыі з Фацімы, 14 мая, ўторак, свята святога Мацея Апостола, 16 мая, чацвер, успамін святога Андрэя Баболі, святара і мучаніка. 18 мая, субота, святога Яна I, папы і мучаніка. 19 мая, нядзеля, спаслання Духа Святога, Пятидесятница, Зелёной Свёнткі. Святая мша у панядзелак і пятніцу у 9 гадзін раніцы. У аўторак святой мшы не будзе, у сераду, чацвер і суботу святая мша у 19. У нядзелю, як заўсёды, святая мша у 11 і у 18. У адцэдзе у 9 гадзін раніцы. У новым свержані у 13. У жацераве у 16. Маёвае набажэнства перад імшой. У аўторак у 18 гадзін маёвае набажэнства. Каля фігуркі Маці Божай за возерам маёвае набажэнства штодзённа у 20 гадзін. Заканчваецца велікодны перыяд. На гэтым апошнім велікодным тыдні ксёндз Ігар пастараецца паспавядаць усіх, хто запісаўся на споведь. Ксёндз Пробашч выказвае шчырую ўдзячнасць за ахвяраванні на працы па добрапарадкаванні касцёла. На гэтым тыдні і наступным тыдні бацькі дзяцей, якія ідуць да першай камуніі, будуць прыбіраць касцёл і абкошваць прыкасцёльную тэрыторыю да свята іх дзетак. Удзячны за кветкі Але Садоўскай. Чакаем пацяплення, каб высадзіць іх у скрынкі. У ларку можна набыць малітоўнік Ойча наш, часопісы «Дыялог», 5 нумар, «Аве Марыя», «Наша вера», іншую каталіцкую літаратуру. Купляйце, кай ласка, чытайце пра навіны касцёла. Прыміце Божае благаслаўленне. Пан з вамі. И с Духом Твоим. Няхай вас благословить Бог усемогутный, Отец и Сын и Дух Святый. Аминь. Идите в супокое Христа. Дякуем Пану Богу. Святый Арханёле Михале, Бережи нас с вами, будь с нами, супроть спокуса, оставь зло. нехай знищить Пан Бог. Склонитесь. Аминь.